І аб спорце ў экстралізе чэмпіянату Беларусі па хакеі адбыліся чарговыя паядынкі. Жлобінскі металург сустракаўся з Нёманам. Матч скончыўся перамогай гродзенскай дружыны 5-1. Другі прадстаўнік вобласці хакейны клуб «Гомель» сустрэўся з салігорскім «Шахцёрам». Рысі правялі добрую гульню і забралі 2 ачкі. Першы перыяд завяршыўся нічыёй 1-1, а ў другім абышлося без галоў. У трэцяй 20 мінутцы каманды закінулі 2 шайбы. Асноўны час скончыўся з лікам 3-3. Пераможца вызначыўся ў овертайме. Вырашальны гол на рахунку Юрыя Какшарова. Матч быў дабрачынным. Усе сродкі, атрыманыя за квіткі, будуць накіраваны на рэабілітацыю цяжкаатлета Дмітрия Ходаса, які у снежні на чемпіонаті Європи у Ізраїлі отримав серйозну травму позвоночника. Все хоккеисты и тренеры, и также сотрудники клуба также поучаствовали в сборе средств. И позднее мы все средства суммируем и перечислим на счет Дмитрия Ходаса.